Вітаем вас! Сёння амаль сярэдзіна траўня. Садзім бульбу. Бульбу мы садзім не як звычайна, пад плуг, а вырашылі зрабіць наступным чынам. Адразу ўспахалі поле, потым мы прабілі фразой, сцягнулі баронкамі трава, якая была зверху, культиватором яшчэ раз узрыхлілі і затым акучнікамі нарэзалі радкі. І, дарэчы, у нас атрымалася добра у тым сэнсе, што вось тут, Алесь, пакажы, калі ласка, вось ад плота адразу пачынаецца амаль рад. Калі раней мы пахалі, так было немагчыма, таму што тут шло кола трактара, матаблока, і тут где-то плужочак. І заставалася такі мяжа, на якой расла трава. Зараз жа мы зрабілі так, што тут уже травы няма, мяжы няма. І у нас паўнацэнных 4 рада. Будем садзіць бульбу з дапамогай саджалкі для рассаду. Вось гэтай цудоўнай супер-трубы. Зараз, гэта не ўсё. Нам будуць дапамагаць таксама некаторыя таварышы. Гэтым годам будем садзіць з дапамогай вось такіх памочнікаў. Сабакі у нас няма, але у нас есть трус. Ён пароды рэкса, і ў іх характар бывае болей злосты, чым за сабаку. Ну і зразумела, куды ж без кота Фелікса. Ён нам шукае мышак і ўсё астатняе. Пачынаем вось прасякаць. За ўсё садзіць бульбу, націскаем. Гэтую прыладу так само я падглядзеў і ўсё астатняе у нашага кіраўніка. Ён так садзіў дрэвы. А я так саджаю бульбу. Кінуў, ногой прысыпаў і далей. А рэкс пазірае. Яго энергетыка дапамагае таму, каб бульба вырасла вельмі смачнай і прыгожай.